Кніга Ярэміі, раздзел 7. Слова, якое было сказано ад Господа да Ярэміі. Стань у браме дома Господа і прамаўляй там гэтае слова і кажы. Слухайце слова Господа, кожны з юдэі, якія ўваходзіце гэтымі брамамі, каб пакланіцца Господу. Гэта кажа Господ магуццяў, Бог Ізраэля. Зрабіце добрымі шляхі вашы і ўчынкі вашы, і я дам вам жыць на гэтым месцы. Не давярайце падманным словам, якія кажуць: святыня Господа, тут святыня Господа. Бо калі вы добра накіруеце шляхі вашы і ўчынкі вашы, і калі будзеце чыніць справядлівасць між чалавекам і сваяком яго, калі не будзеце крыўдзіць чужынца, сірату і ўдаву, ды не будзеце праліваць нявіннай крыві на гэтым месцы, ды калі не пойдзеце за чужымі багамі на сваю ўласную загубу, тады я дам вам жыць на гэтым месцы, на зямлі, якую я даў бацькам вашым ад веку і да веку. Вось, вы спадзяецеся на фальшывыя словы, якія не дапамогуць. Як гэта? Вы крадзеце, забіваеце, чужаложыце, прысягаеце фальшыва, успальваеце Баалу, ходзіце за чужымі багамі, якіх не ведаеце. А потым прыходзіце і стаіце перада мною ў гэтым доме, над якім прызывалася імя маё, і кажаце: мы выратаваныя. Каб і далей чыніць усе гэтыя брыдкія рэчы? Можа, пячорай разбойнікаў стаўся ў вачах вашых гэты дом, над якім прызывалася імя маё. Вось я і бачу, кажа Господ. Ідзіце да месца майго ў село, дзе пасялілася імя маё ад пачатку, ды паглядзіце, што я зрабіў яму дзеля ліхоцця народа майго Ізраэля. А цяпер за тое, што вы ўчынілі ўсе гэтыя справы, кажа Господ, а я прамаўляў да вас з раніцы і безупынна, але вы не слухалі. І клікаў я вас, але вы не адказвалі. Я зраблю гэтаму дому, над якім прызывалася імя маё, і на які вы спадзеяцеся, і месцу, якое я даў вам і бацькам вашым, тое самае, што зрабіў село. І адкіну вас ад аблічча свайго, падобна, як былі адкінуты ўсе браты вашы, усе нашчадкі Эфраіма. Дык ты не маліся за гэты народ. Не ўзнось за іх маленне і просьбу, і не пярэч мне, бо я не выслухаю цябе. Ці не бачыш ты, што яны робяць у гарадах Юдэі і на вуліцах Єрусаліма? Сыны збіраюць дровы, бацькі распальваюць агонь, а жанчыны месяць цеста, каб нарабіць пірагоў для царыцы неба. І каб выліць ахвяры вадкія для чужых багоў, каб мяне справакаваць да гневу. Ці мяне правакуюць да гневу, кажа Господ, ці сябе саміх на ўласную ганьбу. Таму вось што кажа Господ Бог. Вось жа, гнеў мой і абурэнне маё выліваецца на гэтае месца, на людзей і на жывёлу, на палявыя дрэвы і на плады зямлі. Узгарыцца ён і не затухне. Гэта кажа Господ магуццяў, Бог Ізраэля. Дадавайце вашы ахвяры цэласпаленне да вашых ахвяр крывавых і ешце мяса. Бо не гаварыў я з бацькамі вашымі і не даваў ім загаду ў той дзень, калі вывеў іх з зямлі егіпецкай адносна цэласпальных і крывавых ахвяр. Але даў ім толькі такі загад: слухайце голас мой, і я буду вам Богам, а вы будзеце мне народам. Хадзіце кожную дарогу, якую вам загадаю, каб вам добра вялося. Але яны не паслухалі мяне, ды не схілілі вуха свайго і пайшлі па жаданнях закамянеласці свайго ліхога сэрца. Павярнуліся да мяне спінаю, а не тварам. Ад дня, калі бацькі вашы выйшлі з зямлі егіпецкай, аж да сённяшняга дня. І паслаў я да вас усіх паслугачоў сваіх, прарокаў, штодня ўстаючы рана і пасылаючы. Але яны не паслухалі мяне, ды не нахілілі вуха свайго, але зрабілі цвёрдым карак свой і сталіся горшымі, чым бацькі іх. Дык ты скажаш ім усе гэтыя словы, але яны не паслухаюць цябе. І будзеш клікаць іх, але яны не адгукнуцца табе. І ты скажаш ім: гэта народ, які не паслухаў голасу Господа, Бога свайго, ды не прыняў павучання. Знікла праўда, прапала з іх вуснаў. Абстрыжы валасы свае і адкінь іх,
Ды падымі лямант на ўзгорках, бо адкінуў Господ і адпіхнуў пакаленне гневу яго. Бо сыны Юды дапускаліся ліхоты на маіх вачах, кажа Господ. Паставілі брыдоту сваю ў доме, над якім прызывалася імя маё, каб зняважыць яго. І пабудавалі ўзгорак Тафет у лагчыне Бен-Геном, каб паліць агнём сыноў сваіх і дачок сваіх, чаго я не загадваў ім і што не задумваў я ў сэрцы маім. Таму вось прыйдуць дні, кажа Господ, што не будзе гаварыцца больш пра Тафет або пра лагчыну Бен-Геном, але пра лагчыну забойства і ў Тафеце будуць хаваць памерлых, бо не будзе іншага месца. І будуць трупы гэтага народа пажывай паднебных птушак і дзікіх звяроў зямлі, ды не будзе каму адганяць. І я зраблю, што сціхне ў гарадах юдэйскіх ды на вуліцах Єрусаліма голас радасці і голас весялосці, голас жаніха і голас нявесты, бо пустыняй станецца зямля гэтая.